На пасадцы лясных культур не прадстаўнікі лясной гаспадаркі. Закладваць новы лес у верхалескае лясніцтва ў Кобрынскім раёне прыехалі супрацоўнікі абласнога камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Мы всегда пропагандируем и своим личным примером показываем, что на сегодняшний день каждый может, например, позвонить в тот же лесхоз, договориться на время посадки, когда у них, то есть приехать с коллективом, например, посадить. Да, вот как мы сегодня, например, сделали. Саджаць лес для эколагаў справа звыклая. Удзельнічаюць у падобных мерапрыемствах пастаянна, хоць у навіну разам з хвоямі саджаць і бярозкі. Специально в посадке вот березы вот первый раз, все время обычно сосна. Специфика, видите, вот вообще в последнее время с учетом заболеваемости деревьев садятся смешанные породы. Вот здесь будет полоса березы, а дальше мы садим полосу сосны. Это для того, чтобы наши леса были более здоровые. Зусім нядаўна на гэтай тэрыторыі шумеў сасновы лес, але на пачатку восені давялося зрабіць пазапланавую высечку. Віной усяму жук-караед і каранёвая губка. Площадь этого участка 3 гектара. 3 гектара. Это не единственный участок. Была произведена очень большая работа по вырубке этих усыхающих насаждений. И работа уже завершена. Все участки подготовлена почва и ведется посадка леса на этих участках. Ну, всего где-то около 50 гектар. Частку дрэў высадзяць восенню, астатнія вясной. Конечно, одни лесоводы не справятся, им тяжело, им нужна помощь. А человек, который посадил, тут и моральная сторона, конечно, вопроса. Если человек посадил однажды хотя бы одно-два дерева, ему будет очень сложно его повредить. Штогадовая акцыя «Тыдзень лесу» ўжо даўно прайшла, але надвор'е спадарожнічае добрай справе пасадцы лесу. А значыць, навошта чакаць спецыяльнай акцыі? Можна проста пацікавіцца ў лясніцтва, дзе неабходная наша дапамога. Тацяна Калакольцева, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».